Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю ўсіх, мяне завуць Александр. Я прадстаўляю установу спецыяльнай адукацыі Гомельскі дзяржаўны педагагічны каледж імя Льва Семёновичу Выгодскага. Са мной гуляюць Валянціна, Вікторыя, Дар'я і Марыя. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску крестьяне, па-беларуску закончыце прыказку «далей положыш, бліжэй». Як называецца знак прыпынку ў выглядзе доўгай гарызантальнай рыскі? У якім годзе была прынята першая канстытуцыя БССР? Назва якога славянскага племені паходзіць ад балоцістай мясцовасці дрыгавічы ці крывічы? Назавіце год вызвалення Беларусі ад нацыстаў падчас Вялікай айчыннай вайны. Аблавуха – гэта шапка ці паляванне? Баладу «Світязянка» напісаў Міцкевіч. Імя паэта назавіце. Як называецца перыяд па-летняму цёплага надвор'я напярэдадні восені? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Якую магутную жывёлу называюць пушчанскі гаспадар? Купала ці Колас напісаў паэму «Новая зямля». Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Александр, я набраў большую колькасць балаў, я абіраю катэгорыю гісторыя і гуляю другім. Меня зовут Виктория, я набрала другую колькость баллов, выбираю категорию культуры и буду отказывать 3. Меня зовут Валентина, мне засталася беларуская мова, я буду гулять першай. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Валянціна, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Валянціна, я вітаю вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. Добрый дзень. Раскажыце мне, калі ласка, вы навучэнка якога курса педагагічнага каледжа? Першага курсу. А, вы толькі-толькі прыйшлі вучыцца. Вы будучы настаўнік пачатковых класаў. Да, так. Скажыце, калі ласка, а адкуль вы прыехалі? Я з Гомельскай вобласці, горад Чачэрск. Ён не вельмі вялікі, але вельмі прыгожы. Зразумела, любіце свой родны горад. Да. Ну, дзякуй, Валянціна. Кожнаму гульцу, які з'яўляецца на вялікай пляцоўцы, я жадаю перамогі.
Пачынаем? Починаем. Катэгорыя мова, першае пытанне. У якім з прапанаваных слоў націск падае на першы склад? І перад вамі 3 словы. Си, вы, Так, рубель, звычай. Валянціна, вашы меркаванні. Я готова отказать. Вы адразу гатовы адказаць? Ну, давайте. Я думаю, что В. Звычай. Ну, я А так. рубель? Рубель. Ці рубель? Нет. Не? Не. А сівы, ці сівы? Не? Толькі звычай? Да. А можа, звычай? Ну, я думаю, звычай. Сівы, рубель. У гэтых словах націск падае на другі склад. Слова «звычай» з націскам на першым складзе. Вы правільна адказалі. Малайчына. І наступнае пытанне. Які варыянт напісання з прапанаваных адпавядае граматычнай норме? Ордэн пашаны, 2 словы з вялікай літары, ордэн з малой, пашаны з вялікай і трэці варыянт наадварот. Ордэн з вялікай, пашаны з маленькай. Орден пашаны, орден з маленькай, а пашаны з вялікай. А чаму вось унутранае гэтае запытанне яно ёсць? Чаму менавіта так? Ці проста на падкорцы дзесьці запісалася са школьных Да, гадоў? может что-то знакомое. И может быть так. Ордэн з малой, пашаны з вялікай, напіша Валянціна. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. У беларускай мове у назвах узнагарод слова ордэн пішацца з малой літары. Вы правільна адказалі. Малайчына, Валянціна. Трэцяе пытанне. Якое значэнне фразеалагізма «загавець душой» з'яўляецца правільным? Варыянты. Памерці, аб'есціся, узрадавацца. У меня есть 2 варианта отказа. Якія? Ці А памерці, ці В узрадавацца. Выбіраце памерці і ўзрадавацца. А чаму менавіта гэта незразумела? Чаму аб'есціся абышлі сваёй увагай? Цяпер з 2 трэба выбраць 1. Давайте будзе А памерці. Памерці. Загавець душой. Чалавек загавеў душой. Думаеце, што гэта памерці, значыць? 3, 2, 1, Валянціна, прымайце рашэнне. А памерці. Правільна. Малайчына. Трэці правільны адказ. Чацвёртае пытанне. І ў вас ёсць яшчэ дапамога вашых сяброў. Які з прапанаваных варыянтаў напісаны правільна? І вось такое слово. Радыёэкалогія, радыяэкалогія, радыеэкалогія. Ё, я, е. Ваш варыянт. Ёсць варыянт. Ёсць? Да. Які? А радыёэкалогія. Радыёэкалогія. А чаму? Так серце гаворыць. Сэрца гаворыць. А які ход вашых разважанняў? Якія тут корані ёсць у гэтым слове? Радыё. Радыё і Экалогія. экалогія. Я прымаю варыянт Валянціны. Яна ўпэўнена, што правільна напісаць гэтае слово трэба так. Радыёэкалогія. У лексічнай аснове прапанаванага слова, першага слова, хімічны элемент радый, а не радыё.
І таму правільна будзе напісаць у сярэдзіне гэтага складанага слова «е». Радые, экалогія. Калі б тут быў першы склад перад націскам, то напісалі б «я», а так «е». Валянціна, гэта першая ваша памылка. Вы адказалі неправільна, але вы паглядзіце, і я з усмешкай гэта гавару, і вы усміхаецеся, і гэта вельмі прыемна. 5-е пытанне. І у вас па-ранейшаму ёсць яшчэ дапамога вашых сяброў. У якім з варыянтаў прыметнік адназоўніка Багдад, ну гэта назва горада, напісаны правільна? Багдадскі, багдадскі ці багдакскі? Два варыянты. Так, зноў два варыянты. Гэта добра, што не 3. Так, якія, Валянціна? А багдадскі і Б багдадскі. Багдакскі не разглядаеце. А чаму? Не гучыць. Не гучыць. Зразумела. Вось калі б было гомельскі, правда, тут усё зразумела. Калі б чачэрскі, таксама ўсё зразумела. Але тут аснова на «д». Валянціна, як на сапраўднай дыктоўцы, правярае ўсе варыянты і прыходзіць да высновы, што напісаны правільна варыянт Б. «Б». Багдадскі. Багдадскі. Все ж таки хоча Валянціна памяняць літару «д» у аснове на «ц». Калі аснова назоўніка, ад якога ўтвараецца прыметнік пры дапамозе суфікса «sk», заканчваецца на «д», то гэтая літара захоўваецца ў прыметніку. Гарадскі, мы ж пішам «dsк», так? Яшчэ слова «людскі» ці «грамадскі» і «багдадскі» мы напішам гэтак жа. Валянціна, вы зрабілі памылку. Але цяпер вы гэта ведаеце. І апошняе пытанне, Валя. Якое з прапанаваных слоў у родным склоне трэба ўжываць з канчаткам «у»? Хлеб, футбол, грыб. Няма хлеба. Хлеба ці хлебу, так? Хлеба. Няма футболу ці футбола. І апошняе? Грыпа ці грыпу. Так. Два варыянты. І зноў два варыянты. Як добра, якія? Ці Б футболу, ці В грыпу. А слова «хлеб» не разглядаеце? Я так лічу, да. Ну, добра. Футбол, грыб застаецца. І ёсць падказка сяброў, тут усё проста. Давайце дапамогу сяброў. Давайце. Сябры, дапамажыце, калі ласка, якое з прапаваных слоў у родным склоне трэба ўжываць з канчаткам «у»? Хлеб, футбол ці грыб? Валянціна, што атрымалася? Кожны з вашых сяброў, а іх 4, яны упэўнены, што гэта грыб. Ну, раз так сябры сказалі, значыцца В грыпу. Ну, скажам, што і вы гэтае слово выбіралі разам з футболам, так? Так. Вы ўпэўнены, што хлеб пішацца з «а» ў родным склоне, а вось футбол, грыб, тут было пытанне. Ваш адказ? В грыпу. І гэта правільны адказ, малайчынка. 4 адказы правільныя. Гэта вельмі добры вынік. Як лічыце, 40 балаў. Гэтага вам дастаткова ці хацелі б болей? Может быть, больше. Хацелі б болей. І такая магчымасць ёсць. Вы можаце паставіць вашы балы на кон. Напрыклад, усе балы і пайсці ва-банк. Я лічу, што рызыкаваць не буду. Ну, добра, гэта ваша права. Валянціна, я віншую вас з цудоўнай гульнёй. Дзякуй вам вялікі. Дзякую.
Александр, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Я таксама рады прыняць удзел у гэтай гульні. Вы адкуль родам? З гораду Гомеля. Вы з Гомеля. А ў якіх школах вучыліся? Навучаўся ў 12, 26 і 30. Ну, ваша катэгорыя гісторыя. А чаму менавіта яна? Ну, таму што у мяне па ёй добрыя адзнакі, я яе добра ведаю. Таксама вельмі цікаўлюсь некаторымі гістарычнымі пытаннямі. Александр, я, як і кожнаму гульцу на гэтай пляцоўцы, вам асабіста жадаю перамогі. Дзякую. Першае пытанне. Увага! Як называлася лёгкая кавалерыя у арміі Вялікага княства Літоўскага у канцы 18-го, пачатку 19-го стагоддзя? І варыянты. Драгуны, гусары ці уланы? Гусары не можа быць, таму што гусары гэта было ў расійскай імперыі, а вось зараз бы узгадаць, як звалася. Мой варыянт или А, альбо Б. Давайте драгуны. Драгуны Да. ці уланы? Драгуны. Два варыянты: драгуны ці уланы. І ён выбірае Драгуны. драгуны. Добра падумалі. Добра. Гусары у войску Вялікага княства Літоўскага адносіліся да цяжкай альбо сярэдняй кавалерыі. А драгуны, якіх назвалі вы, гэта конная пяхота. Яны лічыліся сярэдняй кавалерыяй. Яны перасоўваліся на конях, але ваявалі пешшу. І былі сярэдняй кавалерыяй. Лёгкай лічыліся уланы. Александр, вы неправільна адказалі. Жаль. Нічога страшнага. Вось першы блін камяком, а потым пойдзе ўсё вельмі лёгка. Каля якога населенага пункта у гады Вялікай Айчыннай вайны размяшчаўся канцлагер, дзе нацысты планавалі выкарыстоўваць вязняў у якасці бактэрыялагічнай зброі? Варыянты: Колдычава, Трасцянец, Азарычы. Я чытаў пра гэта ў газеце, а таксама на стэндах, пасвяшчоныя генацыду беларускага народу. І там было напісана тое, што нацысты зробілі для них вельмі адскія условия, пасялілі іх на балоце, людзі гіблі, людзі балелі, вельмі цяжка балелі, многія з них не выжывалі, многія проста гіблі, і іхнія трупы ляжалі. І нацысты потым выкарыстоўвалі іх як біялагічнае оружие. Я думаю, што гэта Азарычы. Я прыняла ваш адказ. Нацысты арганізавалі канцлагер, вязні якога наўмысна заражаліся тыфам каля Азарычаў. Вы правільна адказалі. Дзякуй вам. Вы малайчына, вы цікавіцеся гістарычнай літаратурай, і самае галоўнае, што ў вас вы добра запамінаеце гэта. Трэцяе пытанне. Як раней называўся рамеснік, які займаўся вырабам і рамонтам абутку? І варыянты: шавец, стэльмах ці кравец. Шавец не можа быць, таму што ён шыў вопратку. Кравец, ён вырабліваў выкрайку, а вось я думаю, што стэльмах гэта больш да абутку адносіцца. Але ў вас жа ёсць сябры. Давайте воспользуемся іх дапамогай. Давайте. Дзяўчаты мои, дапамажыце адказаць на пытанне. Як раней называўся рамеснік, які займаўся вырабам і рамонтам абутку? А. Шавец, Б. Стэльмах, В. Кравец. Александр, што мы атрымалі? Усе дзяўчаты згодны з тым, што майстар па вырабе абутку называўся шаўцом. Шавец.
Гэта яны лічаць так. А як лічыце вы? Ну, давайте то, что дзяўчаты. Вы даеце адказ шавец. Дзякуй. Майстра па вырабе адзення ў Беларусі называлі кравец. Стэльмах рабіў сані і калёсы, на чым трэба было ездзіць на кані. А вось шавец займаўся шыццём і рамонтам абутку. Вы правільна адказалі. Малайчына. Давайте папляскаем у далоні. Дзяўчат, вялікі вам дзякуй за тое, што вы дапамаглі. Наступнае пытанне. Які горад у старажытна-рускія часы называлі Брачыслаўль? Варыянты: Бабруйск, Браслаў ці Барысаў. Бобруйск не могли назвать, тому что благодаря бобрам, их моцным плотинам, так само їхнім хаткам, ён і атрымаў свою назву. Так. Что же датычыцца города Барысаў, тут усё просто. Ад князя Барыса, а вось Браслаў ад Брачыслава. Вы думаеце ад Брачыслава. А хто такі Брачыслаў? Гэта сын Ізяслава Чарадзея. Аляксандр, такім чынам ваш адказ? Б. Браслаў. Дзякуй. Гэты горад быў заснаваны ў 11 стагоддзі полацкім князем Брачыславам. І гэты горад цяпер мае назву Браслаў. Вы правільна адказалі, малайчына Аляксандр. Цудоўна. Наступнае пытанне. У якім заходнебеларускім горадзе падчас уз'яднання беларускага народа ў верасні 1939 года адбылося вызваленчае паўстанне, падаўленае польскімі войскамі? Скідзель, Смаргонь ці Ваўкавыск? Аляксандр? Усе гэтыя гарады адносяцца да западнай Беларусі, двое з іх да сучаснай Гродненскай вобласці, усе яны гэта сучасная Гродна. Так, і Смаргонь, і Ваўкавыск, і Скідзель. Я думаю, што Ваўкавыск. Ваўкавыск усё ж такі. Аляксандр, паўстанне адбылося у Скідзелі. Вы памыліліся. Нічога страшнага, ўсё добра. На жаль, мае геаграфічныя веды мяне падвялі. І апошняе пытанне для вас. Саша, хто лічыўся богам сонечнага святла ў славянскай міфалогіі? Стрыбог, Пярун ці Дажбог? Пярун адназначна не. Ён быў вярхоўным богам. Нашы пісьменнікі пісалі пра то, што і заревеў гром на сотню перуноў альбо наадварот, як 100 перуноў ударыла артылерыя. А вось стрыбог? Не Дажбог. Не Дажбог. Славяне верылі, што ён ездзіць па небе ў цудоўнай калясніцы, запрэжанай чацвёркай белых вогнегрывых коней з залатымі крыламі. А сонечнае святло зыходзіць ад вогненнага шчыта, які Дажбог возіць з сабою. Усё ж такі Дажбог, бог сонечнага святла. Аляксандр, у вас 30 балаў. Вы можете паставіць на кон пэўную колькасць. Калі 20 паставіце і выйграеце, у вас будзе 50. Калі 30 усе балы, ва-банк пойдзеце, то у вас будзе 60. А давайте поставім 20 балаў. 20 балаў. Ці верыце вы, што ў назоўніку грамадзянін націск падае на трэці склад? Як бы вы прамовілі гэтае слова? Грамадзянін. Так, вы б паставілі на апошні склад, так? Да. Вы думаеце, што грамадзянін? Хаця, если узгадаць беларускі, то
Громада. Перевести на русский это общество, общность. Давайте на літару Я. На я? А як гэтае слово будзе гучаць? Громадянин. Вы далі два адказы. І грамадзянін, і грамадзянін. Які вы выбіраеце? Громадянин. Александр. Вы далі неправільны адказ. Грамадзянін на трэці склад падае націск у беларускай мове. У рускай мове гражданін, у беларускай грамадзянін. Вы класна гулялі, вы малайчына, вы шмат ведаеце па гісторыі, у вас добрыя веды па мове, вы цудоўны. Вікторыя, мне вельмі прыемна вітаць вас на вялікай пляцоўцы. Прывітанне, мне тоже вельмі прыемна вас видеть вот здесь рядом с собой. І гуляць. І гуляць, да. Расскажите мне крыху пра сябе. Адкуль вы родам? Чаму вы абралі педагогіку, калі ласка? Я сама з Гомельской области, из конкретно города Гомеля. Почему наставник? Ну, так отшивает мое сердце. У меня был опыт у наставничестве, поэтому вот выбрала такой путь. Виктория, вы выбрали категорию «Культура». Гуляем? Да. Першае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на картину. Скажите, хто са знакамітых рускіх мастакоў напісаў карціну «Беларус»? Карціну напісаў у сваім маёнтку, які знаходзіўся непадалёку ад Віцебска. Цурыкаў, Рэпін, Крамской. Я лічу, што гэта будзе адказ А, Сурыкаў. Потому что ўсё ж мне кажется, что не Рэпін и не Крамской. Сурыкаў будет. Сурыкаў. Да. Ваша думка такая. У вёсцы Здраўнёва у 1892 годзе у 16 кіламетрах ад Віцебска набыў сабе маёнтак знакаміты рускі мастак Ілья Рэпін. Там былі напісаны карціны «Восеньскі букет», «Дуэль», «Месячная ноч» і «Беларус». Цяпер вы гэта ведаеце. Наступнае пытанне, Віка. Каго з названых гістарычных асоб лічаць першай жанчынай-драматургам ва ўсходняй Еўропе? Софія Гальшанская, Францыска Уршуля Радзівіл ці Анастасія Слуцкая? Я лічу, што гэта будет Анастасія Слуцкая. Или Слуцкая. Слуцкая. Да. А вы глядзелі, можа, фільм «Беларусь» фільма пра Анастасію Слуцкую? Не? Засумняваліся? Нет. Я просто еще раз посмотрела на Франциска Уршуля Радзівіл и вот засомневалась буквально на пару секунд. Ну, потом все-таки Анастасия Слуцкая, я лечу. Будь. Слуцкая. Да. Аўтарам дзясяткаў паэтычных і драматычных твораў была не Софія Гальшанская и не Анастасия Слуцкая. Вы неправильно отказали. Правильный отказ – Франциска Уршуля Радзівіл. Наступное пытанне. Што з пералічанага не з'яўляецца назвай галаўнога ўбора? Бравэрка, магерка ці намітка? Намітка. Вот, вельми знакомое слово, вельми знаёмое. По моей памяти намітка это либо, забыл, как называется, то, что на стол стелили с разными узорами, либо это какая-то частка жаночай одежды, намітка. Но все ж таки, мне кажется, намітка это будет
не головной убор. Вы думаете, что наметка не головной Да. убор, не на голове ее носили? Вы думаете, на стол стелили? Либо наоборот. Наметка – это то, что ранее носили на голове. Ну пусть будет наметка, не является головным убором. Потому что... То, что бачили у музея, то и называете. Потому что вот что-то в голове есть, а что конкретно не могу вспомнить. Так, ну давайте разбираться. Магерка. Старадаўні мужчынскі галаўны убор. Наметка. Доўгая паласа тканіны. Яе накідвалі на галаву жанчыны. Гэта галаўны убор. А вось бравэрка – гэта не галаўны убор. Гэта верхняя кароткая мужчынская вопратка заўчыны. Вось яе на галаву не трэба. Яе на цела. Бравэрка – правильный адказ. Вот тоже у меня были мысли о том, что это вот то, что женщины накидывают. Ну. Виктория, идем далей. Хто са знакамітых беларускіх паэтаў нарадзіўся 17 верасня у дату, якая ў сучаснай Беларусі адзначаецца як Дзень народнага адзінства? Пімен Панченко, Максим Танк ці Якуб Колас? Есть вариант либо Максим Танк, либо Пимен Панченко. Потому что Якуб Колас точно не 17 вересня народился. Варыянты 2. Зноў слухаць сваю інтуіцыю ці пытаць у сябровак. Думаю, у сяброў спытаць гэта. Дарагія сябры, я прашу вас мне дапамагчы з пытаннем, хто са знакамітых беларускіх паэтаў нарадзіўся 17 верасня у дату, якая ў сучаснай Беларусі адзначаецца як Дзень народнага адзінства. Пімен Панченко, Максим Танк ці Якуб Колас. Сябры вашы гавораць. 17 верасня нарадзіўся Максим Танк. У мяне тоже такие думкі, тому што Пімен Панченко, мне здаецца, ён ці раней, ці пазней нарадзіўся, но точно не 17-го. Поэтому пускай будет Максим Танк. Максим Танк. Да. 17 верасня 1912 года ў вёсцы Пількаўшчына, што цяпер у Мядзельскім раёне Мінскай вобласці, з'явіўся на свет адзін з самых знакамітых беларускіх паэтаў 20-го стагоддзя Максим Танк. Сапраўднае імя паэта Яўген Скурко. Гэта правільны адказ. Наконец-то. Дачакаліся. Добра, Віка. Гуляем далей. Падчас 30-го дня беларускага пісьменства у райцэнтры Гарадок быў адкрыты помнік. А які? Буквару, Бібліі ці алфавіту? Так как гэта пісьменства, ёсць два варыянта. Ці буквар, ці алфавіт. Цікавая логіка. Усё ж мне здаецца, што гэта будзе буквар. Кніга там, по моей памяти, вроде бы книга. Буквар, наверное. Добра, я прымаю ваш адказ. На Дзень беларускага пісьменства ў гарадку Віцебскай вобласці адкрылі помнік буквару. Малайчынка Вікторыя. І апошняе пытанне, апошняе паэтычнае пытанне. Партызаны, беларускія сыны. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Рыгор Барадулін, Аркадзь Куляшоў ці Янка Купала? Насчет Барадуліна, если честно, зусім нічога из его творчества не помню. Поэтому буду основываться на Куляшова и Купалу.
Чамусьці мне здаецца, што гэта будет Аркадзь Куляшоў, таму што у гэтага пісьменніка вельмі шмат, мне кажется, почти ўсё яго творчество засновано на войне. Пусть будет Аркадий Куляшов. Таки мне кажется, что на него нужно опираться, не на Купалу. Партызаны, беларускія сыны, за няволю, за кайданы, рэшце ж гітлерцаў паганых, каб не ўскрэслі век яны. Вы думаеце, што гэта радкі Аркадзя Куляшова? Да. Вы памыліліся. Віка, верш называецца беларускім партызанам, аўтар Янка Купала. Вікторыя, у вас 20 балаў. Цікавая атрымоўваецца гісторыя. Гэта меней, чым у Валянціны. Аднак, калі вы пойдзеце ва-банк, вы можете набраць гэткую ж колькасць балаў, як і ў Валянціны. Паспрабаваць ніколі не вредна. Вот. Віка ставіць 20 балаў на кон, усё, што ў яе ёсць, і атрымоўвае такое пытанне. Прадстаўнікі якога народа з'явіліся ў Беларусі у 16 стагоддзі. Доўгі час жылі вандруючымі абшчынамі, а сёння кампактна пражываюць у многіх гарадах нашай краіны. Вот у меня только два варианта. Якія? Украинцы ці поляки. Но поляки навряд ли. Там у них как-то ты час больше. Пусть будут украинцы, я не знаю все, что я могу. Прям даже интересно, кто же. А гэта цыганы. Цыганы? Ну, вядома. А чаму вы не згадалі? Да я даже не задумалась в цыганах. Ну, буду знать. Цяпер вы будзеце ведаць. Да, буду ведаць. Ну што ж, гэта была цудоўная гульня. Да. Віка, я рада за вас і за тое, што вы маеце такі цудоўны настрой. Буду стараться попасть к вам яшчэ раз обязательно. Цудоўна. Дзякуй вялікі. И вам дякую. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну, а гэты кубак сёння атрымлівае Валянціна. Вось так бывае. Першы гулец, які трапіў на пляцоўку, набраў 40 балаў і нават адказаўся ад фінальнага пытання, таму што штосьці яна прадчувала. Валянціна, валодайце, віншую вас. Вялікі дзякуй. Я не спадзявалася на перамогу, але так атрымалася. Я вельмі рада. А самае галоўнае, дзякуй вялікім маім сябрам. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.